Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Атрымаць адказ, не выходзячы з дому. Жыхары сталічнага рэгіёна атрымалі магчымасць онлайн-кансультавання праз сайты выканкамаў. Зніжэнне вытворчага траўматызму і захавання здароўя работнікаў. Раённы дзень аховы працы адбыўся на базе гарадскога раёна электрасетак. Турфест 2026. Абласны маладзёжны фестываль сабраў крэатыўных і таленавітых прадстаўнікоў сацыяльнай сферы сталічнага рэгіёна. Атрымаць адказ, не выходзячы з дому. Жыхары сталічнага рэгіёна атрымалі магчымасць онлайн-кансультавання праз сайты выканкамаў. Маладзечанцы не выключэнне. Сэрвіс пачаў сваю работу ў жніўні. На афіцыйным сайце маладзечанскага райвыканкама справа ўнізе на галоўнай старонцы з'явілася актыўная кнопка «Онлайн-кансультант». Цяпер кожны чалавек можа атрымаць адказ на хвалюючае яго пытанне з дапамогай электронных тэхналогій. Часцей за ўсё грамадзян цікавіць афармленне дакументаў, графікі работы аддзелаў і службаў, іншыя пытанні. Сэрвіс працуе з 8:30 да 17:30 з перапынкам з 13 да 14 гадзін. Зніжэнне вытворчага траўматызму і захавання здароўя работнікаў. 2026 год у краіне аб'яўлены годам бяспечнай працы ў энергетыцы. Яе спецыфіка вызначаецца вытворчай рызыкай, высокай адказнасцю персанала за работу ўсіх сістэм і жорсткімі нарматыўнымі патрабаваннямі. Таму невыпадкова раённы дзень аховы працы адбыўся ў адным са структурных падраздзяленняў філіяла маладзечанскія электрасеткі. Удзельнікі мерапрыемства на пачатку азнаёміліся з тэхнікай, якая прымяняецца для работ пад напружаннем. Убачылі сродкі індывідуальнай аховы працуючых у электраўстаноўках. Спецыялісты гарадскога раёна электрасетак у новае памяшканне па вуліцы Элеватарнай пераехалі зусім нядаўна. І таму наведвальнікі змаглі ацаніць санітарна-бытавыя умовы энергетыкаў, вытворчыя памяшканні, вучэбны клас па ахове працы ў персанала, сістэмы гуказапісу аператыўных перагавораў і маніторынга аўтамабіляў. Ахова працы – пытанне зусім не другараднае, і кожны выпадак вытворчага траўматызму разглядаецца дэталёва. 26 января 2026 года произошел несчастный случай с рабочим по комплексному обслуживанию и ремонту зданий и сооружений одного из сельскохозяйственных организаций района. При выполнении рабочим по распиливанию бензомоторной пилой деревянной балки и потолочного перекрытия разбираемого здания в результате падения на него части кирпичного дымохода. Основные нарушения действующего законодательства со стороны должностных лиц – это отсутствие организационно-технологической документации, содержащейся решения по безопасности труда, отсутствие неразработки локального правового акта, содержащегося способы и приемы безопасного выполнения работ. Также допуски выполнения работ потерпевшим без оформления наряда допуска, постоянного руководства и контроля руководителя работ. Допуски к работам потерпевших, не прошедших обучение, инструктаж и проверку знаний по вопросам охраны труда, не имеющих необходимую квалификацию. Пытанне аховы працы ў раёне знаходзяцца на пастаянным кантролі. Сёлета праведзена амаль паўсотні абследаванняў арганізацый, і па іх выніках кіраўнікам прапанавана ліквідаваць каля 600 парушэнняў заканадаўства ў гэтай сферы. Арганізавана навучанне і праверка ведаў па пытаннях аховы працы кіраўнікоў і спецыялістаў. Таксама і навучальныя семінары. На пасяджэннях камісіі разглядаюцца ўсе няшчасныя выпадкі, якія прывялі да вытворчых траўмаў, і прымаюцца неабходныя рашэнні, зыходзячы з аператыўнай обстановки у тым ці іншым коллективе. Наш район, к сожалению, относится к территории с повышенными профессиональными рисками. В этом году в организациях района произошло 13 несчастных случаев, из них 5 несчастных случаев с тяжелым исходом. К слову сказать, в прошлом году за соответствующий период было 8 несчастных случаев и 1 смертельный. Поэтому надеемся, что принимаемые меры и на предприятиях, и соответствующими службами дают свои результаты по поводу уменьшения такой нехорошей статистики. Трагедыя, якой магло не быць. На тэрыторыі маладзечанскага раёна за гэты купальны сезон патануў мужчына. Як зберагчы сябе і сваіх блізкіх на вадзе, раскажа Антон Сенькевич, першы намеснік начальника маладзечанскага ГРАНС, майор унутранной службы. Ежедневно работниками Молодеченского охруща осуществляется рядовое мероприятие по ВДМ с целью профилактики гибели людей на воде.
Эта работа не прекращается и в выходные дни. По оперативным данным, в Республике Беларусь на текущий период времени утонуло 117 человек, из них 9 детей. На территории Молодежского района в текущем году зарегистрирован один несчастный случай на воде. Так, 1 августа в Центр оперативного управления Молодежского РУЧС поступило сообщение о тонущем мужчине. По результатам выезда подразделения МЧС утонул мужчина 86 года рождения, который находился в состоянии алкогольного опьянения и купался в запрещенных местах в деревне Турец-Боярин Молодежского района. Чтобы отдых был в радость, соблюдайте простые меры безопасности. Не заплывайте за буйки, не посещайте запрещенные места, не оставляйте детей одних, не ныряйте в неизвестных местах. На территории Молодежского района сегодня функционирует 5 разрешенных мест для купания. 2 из них ведомственных, 2 общественных. В ближайшее время на территории реки Уша будет разрешено еще одно место для купания. На данных водоемах дежурят матросы-спасатели, которые при случае необходимости окажут вам всю необходимую помощь. Сярод самых распаўсюджаных выкрутаў шуканцаў сёння паведамленні пра бяду родных, фэйкавыя рамантычныя адносіны ў інтэрнэце і ўзлом уліковых запісаў з просьбамі пра грошы. Ахвярамі становяцца і моладзь, і пенсионеры. Еще одним распространенным способом совершения киберпреступлений является так называемый родственник в беде. Под предлогом того, что ваш родственник или близкий попал в беду, находится в больнице, находится в отделе милиции, ему срочно требуется крупная сумма денежных средств, вас начинают обманывать. Еще одним способом является интернет-романы. Если с вами общается человек, который выдает себя за актера, военного, врача, какую-то известную личность, не верьте таким диалогам и не ведите их. Особый вид совершения таких преступлений – это взлом учетных записей. Это происходит по причине того, что вы устанавливаете фейковые приложения под предлогом голосования за детей, под предлогом получения доступа к премиум-аккаунтам в играх, либо TikTok. Установив такое приложение, вы даете доступ злоумышленникам к вашему телефону, в том числе iCloud и всем паролям. Важный момент. Злоумышленники часто вовлекают подростков не только как жертв, но и как соучастников преступления. Увага, дзеці! Спецыяльны комплекс мерапрыемстваў праводзіцца ў Беларусі з 25 жніўня па 5 верасня. Яго мэта – папярэджанне і прафілактыка дарожна-транспартных здарэнняў з удзелам непаўналетніх. Асаблівая увага супрацоўнікаў Дзяржаўтаінспекцыі будзе накіравана на захаванне хуткаснага рэжыму вадзіцелямі, правіл перавозкі дзяцей і праезду нерэгуліруемых пешаходных пераходаў. Таксама напярэдадні новага навучальнага году інспектары ДАІ наведаюць працоўныя калектывы, каб нагадаць дарослым пра іх адказнасць за бяспеку малышоў і падлеткаў на вуліцы. Выкананне правіл дарожнага руху павінна стаць нормай паводзін для бацькоў. С 25 августа по 5 сентября на территории Молодеческого района проходит специальное комплексное мероприятие «Внимание, дети». В период проведения данного мероприятия на всех транспортных средствах необходимо в дневное время суток включать ближний свет фар, либо дневные ходовые огни при их наличии. За неисполнение данного требования правил дорожного движения предусмотрена административная ответственность в виде штрафа до 3 базовых величин. Уважаемые водители, не забывайте включать в дневное время суток ближний свет фар, либо ходовые огни. Турфест-2026. Абласны маладзёжны фестываль для прадстаўнікоў сацыяльнай сферы адбыўся ў Валожынскім раёне. Аб усім больш падрабязна ў рэпартажы нашага карэспандэнта. Сказку поверьте, ла-ла-ла-ла-ла, волшебство встречается, герои появляются. Усіх гасцей сустракалі брэменскія музыканты і запрашалі спыніцца ў зачараваным лесе, завітаць у госці да казачных герояў, паслухаць казкі і небыліцы. А месца ля вёскі Белакорац, экалагічная сцяжынка ў Налібоцкай пушчы, уражвае ўсіх і кожнага. Вялікая булаткаваная паляна, побач рака Іслач і шмат прасторы. Так што каманды ўсіх раёнаў Меншчыны разбівалі свае бівакі, не баючыся прыцясніць сябе ці суседзяў. Все очень интересно, организация на высоте, потому что как-то скептически относились. Первый раз ехать в какую-то неизвестность, но на самом деле все есть как бы, и есть где спать, и кушать, и отдыхать.
как бы вот познакомились уже с соседями слева, справа, вот, помогли друг другу в какой-то мере степени. Сейчас мероприятие начинается, ждем от мероприятия позитива, хорошей энергии, зарядиться, отдохнуть и оздоровиться. Само мероприятие, несмотря на прогнозы погоды, вообще шикарное. То есть погода нам как бы подсобила в этом плане. Все на позитиве, все на уровне. Готовимся, надеемся на лучшее, надеемся на победу, конечно же. Гаспадары пастараліся стварыць не толькі належныя бытавыя ўмовы. Яны падрыхтавалі сцэну, канцэртныя нумары, усім удзельнікам уручылі салодкія падарункі ад мясцовых вытворцаў, прывіталі моладзь рознакаляровым феерверкам. Сцягі пад гукі дзяржаўнага гімна ўзняты, і ўдзельнікі фестывалю разыходзяцца на свае лакацыі, каб паказаць сябе з найлепшага боку ў розных конкурсах. Самое главное, что действительно сегодня такая вот у нас представлена часть, самая передовая, самая интеллектуально подготовленная. Это представители социальной сферы, которые работают с детьми, с нашей молодежью непосредственно на местах, в регионах, в своих трудовых коллективах. Поэтому я надеюсь, что, конечно же, они подружатся, сплотятся, познакомятся. И все это будет направлено на развитие нашего прекрасного центрального передового региона Минской области. Першы конкурс – імправізацыя на тэму «Старыя казкі на новы лад». У зачараваным лесе цікавыя гісторыі любяць усе слухаць. Таму ля кожнага палатачнага гарадка з'явіліся троны, рыцарскія даспехі, драўляныя коні і шмат іншага казачнага антуражу. Мы взяли за основу легенды города Борисова. Князь Борис будет представлять наш бивак, будет рассказывать, какие обереги мы взяли с собой, для чего они нам нужны, как мы обустроили наш бивак. Княжна рядом с ним будет сопровождать его, помогать ему во всем. У нас есть богатыри, которые защищают наш бивак, провожают гостей, и наш замечательный веселый конь. Праграма 3 дзён фестывалю вельмі насычаная. Маладыя работнікі сацыяльнай сферы прадстаўлялі свае рэгіёны, рыхтавалі арыгінальныя стравы, запісвалі ачкі ў актыў каманд на спартыўных турнірах, сустракаліся на дыялогавых пляцоўках, а вечарам збіраліся на дыскатэку. Знаёміліся між сабой, наладжвалі сяброўскія адносіны з суседзямі, і ўсе стараліся падтрымліваць камандны дух ва ўсіх справах. Как и на каждом туристическом слете, у нас врачи стали поварами, девочки из образования стали ставить нам дома, палатки. У нас есть самовар. Вот все команды, скорее всего, на костре подогревают воду, а вот у нас настоящий самовар. На ужин также у нас будет плов, компот и салат. Нягледзячы на моцны вецер у суботу, турзлёт падараваў удзельнікам шмат пазітыўных эмоцый. І многія абяцалі сабе і новым сябрам сустрэцца яшчэ раз на такім маладзёжным фэсце. Алла Маркелова, Дмітрый Пяцёнак, МКТБ. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакте, Аднакласнікі, Instagram, Threads, у Telegram-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.